225 затрыманых. Такі вынік 127-го дня пратэсту ў Беларусі. Пра гэта гаворым сёння, нядзелю 13 снежня, а таксама падводзім вынікі мінулага тыдня. Гэта студыя Белсат, у Беларусі 21-е. Цягам гадзіны з вами Віталь Бабін, вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. Нужно просто продолжать протестовать. Мы показываем то, что мы сильный народ и вместе. Если все белорусы объединятся и будут ходить за одной целью, то мы поменяем все, что захочем в нашей стране. Кошмар какой! И все на этого побежали, на дядьку. Подставом ты и твои менты! А мы пераносімся ў замежжа. Святлана Ціхановская распачала новы візіт у заходнія краіны. Бліжэйшыя дні яна правядзе ў Нямецчыне і Бельгіі сустрэчы на самым вялікім узроўні. Удзел у акцыях салідарнасці нашай дыаспары, да і шмат іншага. Ужо цяпер з намі на сувязі з Берліну наша калега Аліна Коўшык. Аліна, вітаю табе, слова. Шановне гаспадарства, вітаю з Берліну. У гэтыя хвіліны ў Берлінскім кафедральным саборы скончваецца экунемічная мша. Мадлітва за мір і справядлівасць у Беларусі, у якой бяруць удзел пастары каталіцкія, рыма-каталіцкія, праваслаўныя царквы, а таксама евангелійскай царквы. Усё гэта адбываецца цяпер у Берліне. І акурат за маімі плечамі цяпер прамаўляе спадарня Святлана Ціхановская. Шановнае гаспадарства, сёння распачаўся візіт Святланы Ціхановскай у Нямецчыну. Цяпер яна перабывае ў Берліне. У першы дзень свайго візіта яна сустрэлася з нашай славутай пісьменніцай, лаўрэаткай Нобелеўскай прэміі Святланы Алексеевіч. Дарэчы, гэта была першая сустрэча двух Святланаў, двух вельмі знакавых асобаў для Беларусі. Пасля гэтага гаспадарыня Святлана Ціхановская сустрэлася з дыяспарай, якая зарганізавала акцыю салідарнасці на адным з самых вялікіх берлінскіх плацаў. Яны прывіталі Святлану Ціхановскую апладысментамі, воклічамі, падтрымкай, падарылі шмат падарункаў. Быў таксама адмысловы перформанс. Вельмі доўга не хацелі адпускаць Святлану Ціхановскую, але наступным пунктам праграмы была менавіта вось гэта экуменічная імша, вельмі важная, бо шточацвер у Берліне беларусы ды немцы маліліся за тое, каб у Беларусі увацарыўся спакой і каб сітуацыя ў нашай краіне стабілізавалася. Заўтра перадстаіць Святлане Ціхановскай больш інтэнсіўны палітычны дзень, калі яна сустрэнецца з самымі важнымі палітыкамі Нямецчыны, прэзідэнтам Нямецкай рэспублікі Франкам Вальтэрам Штайнмаерам, а таксама прэзідэнтам Бундестагу і віцэ-прэзідэнткай Бундестагу, а таксама сябрамі камісіі замежных справаў і па правоў чалавека. І таму чакае нас вельмі інтэнсіўны дзень, мы будзем сачыць. І галоўны меседж, які Святлана Ціхановская Гэта была Аліна Коўшык з Берліна. Абавязкова будзем сачыць за візітам Святланы Ціхановскай у Берлін. Тым часам, выступаючы перад беларускай дыаспарай у Нямецчыне, Святлана Ціхановская звярнулася да ўсіх беларусаў замежжа. Белорусские диаспоры, белорусы во всех странах мира должны понимать, что сейчас
слово за вами. Когда наших людей избивают, пытают и насилуют внутри страны, вы должны сделать все возможное, находясь здесь на местах, чтобы привлечь как можно больше внимания, чтобы, слово такое некрасивое, но заставить страны Европы и другие страны демократические прийти нам на помощь именно сейчас. Не потом, не стоять, не закрывать глаза на то, что происходит, а приходить, помогать, громко об этом говорить и делать смелые заявления, точно такие же, как и смелый народ сейчас в Беларуси. А цяпер вяртаемся ў Беларусь і крышачку пазітыўных навінаў. Сёння на волю пасля 10 сотняў арышту выйшаў каталіцкі святар Вячаслаў Барук-Зарасонаў. Больш за 20 чалавек чакалі яго каля ізалятару, аднак міліцыянты адмыслова вывезлі ксяндза да чыгуначнага вакзала, там і адпусцілі. Пакаралі Вячаслава Барка за плакат дызайнера Владимира Цеслера «Стоп лукашызм» у Фейсбуку, палічыўшы выяву прапагандай нацысцкай сімволікі. Ён вельмі падтрымліваў нас у гэтый цяжкі час. І калі яго арыштавалі, гэта быў удар у самае сэрца. Мы вельмі цяжка гэта перажывалі, я нават ноч не спала, плакала. І сёння прыйшла, как пабачыць яго на волі, што ўсё ж такі ён уже будзе з намі зараз. 10 сутак атрымаў за прапаведаванне слова Божага. За тое, што заклікаў народ беларускі, уладу і народ да дыялогу, да пакаяння, да таго, каб знайшлі тых, хто забіваў людзей, тых, хто гвалціў. І за жаданне праўды я атрымаў пакаранне ў Беларусі, атрымаў 10 сутак арышту. Я адчуваў велізарную салідарнасць, я атрымаў амаль 4 десяткі лістоў з усёй Беларусі. Пісалі з Гродна, Мінска, Брэста, Віцебска, Полацка, Петербурга. Пісалі католікі, баптысты, праваслаўныя. І хацелася б, конечно, каб увесь народ беларускі быў салідарным, каб трымаўся такога высакароднага духу. Нядзельны марш, які гэтым разам атрымаў назву народнага абвінавачання, ўжо 18-й з ліку. Сёння былі бел-чырвона-белыя сцягі, вадамёты на марозных менскіх вуліцах. Таксама жорсткія затрыманні, у тым ліку непаўнагадовых, аднак сам пратэст нікуды не знік. Пра яго і празмаўляем з філосафам і метадолагам Владимиром Мацкевічам. Добрый вечар. Добрый вечар. Спадар Владимира, 120 месцаў, у якіх сёння адбываўся гэты народны пратэст, гэта досыць шмат, хаця і месцы лакальныя. Як ацэньваеце вось гэты сённяшні марш народнага абвінавачання? Ну, гэта дадзены момант там нашай рэвалюцыі, якая уже 5-й месяц ідзе, гэта, напэўна, адзіны падмурак, адзінае апірышча той надзеі, што ў нас нешта можна змяніць, што нешта зменіцца. Бо пратэсты не сціхаюць, і гэта энергетыка падпітвае ўсе астатнія дзеянні, а іх досыць шмат. Вось глядзіце, нават гэты выпадак, які мы толькі што бачылі на экране, можна выціснуць з краіны Цеслера, але яго творчасць, ягоныя малюнкі, ягоныя выявы распаўсюдзіць можа кожны грамадзянін. Вось тое, што адбываецца, это не толькі пратэсты, але пратэсты, якія бачныя вось на вуліцах. Шмат яшчэ што не бачнае. І гэта ўжо не перапыніць, гэта ўжо не спыніць. Можна заціснуць, можна задавіць, можна не даць збірацца на вуліцы. І ўлады рэжыму робяць усё, каб не бачыць, каб схаваць тое, што схаваць фактычна немагчыма.
Аднак, калі мы кажам пра вулічныя пратэсты, мы заўважаем, што фармат апошніх нядзельных маршаў змяніўся, людзі збіраюцца ў дварах. Сёння ўжо больш за 220 асобаў атрымоўваецца затрымалі па ўсёй краіне, пераважна гэта у Менску. Вось у нашым эфіры сённяшнім, калі мы размаўлялі падчас гэтых маршаў у эфіры студыі Белсат з палітолагам Ольгай Харламавай, спадарня Ольга заявила, што яны ўжо вось у такім фармаце неэфектыўныя, бо людзей і так затрымліваюць, а выходзіць досыць малая колькасць людзей, якую цяжка пакуль што ацаніць, наколькі яна вялікая. А на ваш погляд, ці пагадзіліся б вы з такім меркаваннем? Тое, што проста вось гэтыя хождзенні па вуліцах неэфектыўныя, пра гэта гаварылі ўжо шмат даўно, і шмат хто гаворыць пра гэта. І гэта не беспадставова, бо сапраўды, калі мы ходзім, дэманструючы сваю незгоду і пратэст па вуліцах без мэты, а паглядзіце, усе нядзельныя маршы, яны, так бы мовіць, не мэтавыя. Акрамя дэманстрацыі там няма нічога. Дэманстрацыі, прад'яўлення вось незгоды. Бо яны ходзяць, ідуць гэтыя маршы да таго моманту, пакуль іх не спыняць, ці пакуль людзі не стомяцца. І вось гэта, канешне, само па сабе не прывядзе да нейкага выніку. Нам павінна, я ўжо шмат гаварыў, падкрэсліваю, нам патрэбна дарожная мапа, якая паказвала б нам канчатковую мэту і на якой былі б пазначаныя нейкія прамежкавыя мэты. Такія прапановы мапы, я ведаю, што зробленыя і Координацыйнаму савету, і Святлане Ціхановскай, і атачэнню ў Вільні. І я не разумею, чаму вось нашы палітычныя лідары не прымаюць хоць нейкага варыянту, нават не ведаюць і абмяркоўваюць, ці распрацоўваюць сваю дарожную мапу, якую можна было б паказаць кожнаму чалавеку, пратэстуючаму ў Беларусі, кожнаму грамадзяніну, бо на сённяшні дзень ужо стомленасць не ад таго, што мы па вуліцах ходзім і стамляемся, а стомленасць ад таго, што мы не маем канкрэтнага плану, і нам не пазначылі афіцыйна, нашыя лідары не пазначылі вось таго маршруту, якім мы прыйдзем да перамогі. А можа таму яшчэ, што зараз вось каляды вельмі хутка, Новы год, з аднаго боку як бы і надвор'е не спрыяе такім вялікай колькасцю вулічных пратэстаў менавіта, і з аднаго боку і з іншага боку разумеюць, што мусіць наступіць нейкая паўза. Ведаеце, марозы, надвор'е, на гэта можна спасылацца, але мы ведалі яшчэ ў цёплыя дні восені, што з цягам часу прыйдуць гэтыя маразы, і ўжо цяжка будзе збірацца і ў дварах, і на вуліцах, і так далей. Гэта не раптоўна склалася, пра гэта было вядома, і не трэба было гадаць. Таму трэба было рыхтавацца да гэтых рэчаў, заранёў, мяняць тактыку. І дзякуй Богу, вось дзякуючы такой грамадскай актыўнасці і крэатыўнасці людзей, тактыка мяняецца. Людзі знаходзяць новыя формы, метады супраціву, пратэсту і так далей. Але пакуль мы не дзейнічаем скаардынавана з палітычным цэнтрам, калі людзі расчараваныя ў палітыках, бо стаміліся слухаць, якія мы неверагодныя. Мы ўжо самі ведаем, якія мы неверагодныя, і нам не трэба пра гэта кожны раз распавядаць. А не чуем канкрэтнага плану, то гэта трохі расчароўвае людзей не столькі ў рэвалюцыі, сколькі ў лідарах. І гэта накладае абавязак на лідараў. Калі ўжо так раптам склалася, што менавіта гэтыя людзі зараз складаюць палітычны цэнтр, то на іх велізарная адказнасць. Я не разумею, чаму, зноў жа, яны не робяць сваю справу, а толькі каментуюць
я не побоюся гэтых слоў, яны каментуюць то, што робяць людзі на вуліцах і там на страйках і так далей. Каментары, ухваленне гэтага, гэта, конечно, абавязкова трэба рабіць, гэта матывуе, але ў нашым палітычным цэнтры ёсць вакансіі. Пустая пазіцыя ідэолага ці там тэарэтыка гэтай рэвалюцыі, пустая пазіцыя на сённяшні дзень кіраўніка рэвалюцыйнага выканаўчага органа ўраду, бо імітацыя, якую стварыў Латушка пад выглядам нацыянальнага антыкрызіснага кіравання і тая, скажем так, амаль выпадковая падборка прадстаўнікоў Светланы Ціхановскай, яны не выконваюць гэтую функцыю выканаўчай улады. І калі я недавно размаўляў з Франакам Вечорка, ён распавядае, што вось Координацыйны савет не губляе вагі і ўплыву свайго, і ён якраз вызначае там нейкія стратэгічныя мэты, а тыя, хто знаходзіцца сёння ў Вільні і ў Варшаве, і это выканаўцы гэтай волі Координацыйнай рады, то гэта, ведаеце, недарэчнасць нейкая, бо можна быць у небяспецы ў Вільні, ў Варшаве, выпрацоўваць нейкія планы і стратэгію прапанаваць, а выканаўцы павінны быць тут. Немагчыма выкананне ажыццяўляць, знаходзячыся ў Вільні. Выконваць павінна тут. І вось мы носім сцягі, мы вывешваем сцягі на сваіх вокнах, у кватэрах, на балконах, там, гаўбцах і так далей. Вось ездзім па лёдзе уже з сцягамі, але гэта не прывядзе да выніку. Гэта можна дэманстраваць бясконца, а рэжым робіць сваю справу. То бок толькі канкрэтныя крокі, як разумею. Толькі канкрэтныя крокі, галоўнае, па-першае, павінна быць зразумелая вось гэтая дарожная мапа. Якія крокі мы робім, якія пункты мы праходзім на шляху да канчатковай мэты. І кожная прамежкавая мэта таксама патрабуе там падрыхтоўкі, узгаднення, тлумачэння і так далей. У нас некалькі вельмі важных функцыяў рэвалюцыйных сёння не выконваюцца. І вось гэта самае тое, што найбольш непакоіць. І, канешне, непакоіць тое, што мы так і не можам перапыніць гвалт і рэпрэсіі. І сёння, нават пры тым, што мы пагаджаемся, што пратэсты змяншаюцца, пратэсная актыўнасць змяншаецца, зноў за 200 арыштаваных, там, схопленых у палон, затрыманых людзей, нават школьнікаў у Смалявічах сёння там цэлы клас затрымалі і так далей. Мы не перапынілі гэтыя рэпрэсіі, мы не дасягнулі пакуль яшчэ ні адной мэты, і гэта падстава для таго, каб задумацца нарэшце. Можа быць, сапраўды ўзяць пэўны мараторый на пратэсты, падрыхтавацца ўжо да выніковых пратэстаў, калі гэта трэба, і вельмі моцна падумаць пра тое, чым і як мы ўрэшце рэшт пераможам. Ну што ж, варта думаць не толькі філосафам, а і ўсім астатнім, хто здзяйсняе крокі да перамогі. Дзякуй вам вялікі. Уладзімір Мацкевіч, філосаф і метадолаг, быў на відэасувязі з намі. А цяпер наш нядзельны тэматычны агляд, і пачнем спадарства з панядзелка, падчас якога ўжо традыцыйна праходзіў марш мудрасці. Затрымлівалі на ім не толькі ўдзельнікаў паважанага ўзросту, але і нашых калегаў Любоў Лунёву і аператара-фрылансера Івана Куракевіча, якія асвятлялі гэтую акцыю. Апошні ў выніку атрымаў 15 сотняў арышту, а Любоў Лунёва трапіла ў шпіталь, а тэму працягне Юлія Лабанова. Плошча Куба Коласа ў сталіцы. Гэтае месца мелася стацца адпраўной кропкай маршу пенсіянераў. Пад'езды да яе, аднак, перакрылі, грамадскі транспарт рушыў без прыпынкаў. Самую ж плошчу па перыметры ачапілі сілавікі. Чтобы больше бусов пригнали для пенсионеров. За хадою шэсця назіралі таксама журналісты. Наша калега, корэспандэнтка Белсату Любоў Лунёва і аператар-фрылансер Іван Куракевіч. Даслаць матэрыялы ў рэдакцыю яны, аднак, не здолелі. Журналістаў затрымалі 6 амапаўцаў. Асобным бусам доставили ў РАУС Советского району. Сейчас вот уже у Ивана шнурки собрались, я за ними иду. Может быть, кого-то отпустят, а какой-то нет, за
Да суда, а гэта мінімум на 3 дні, журналістаў адправілі ў ізалятар на Акрэсціна. Гэтак жа чакаць рашэння за кратамі будуць затрыманыя сёння пенсіянеры, якія не здолелі абысці ачапленне і завяршыць марш на плошчы Незалежнасці. На сталы ўзрост не зважаюць нават цяпер, калі ў турмах лютуе коронавірус. Здесь затрымліваюць да суда і судзяць потым па скайпу у большасці выпадкаў. Але для гэтага няма ніякіх звычайна прычын. Чалавека можна адпусціць пасля затрымання, выклікаць у суд позвай, напрыклад, і судзіць без гэтых дадатковых пагроз для здароўя і жыцця. Памеры штрафаў для пажылых людзей часам перавышаюць сярэднія пенсіі, караюць асобу ў сталым веку таксама арыштамі. Толькі на мінулым тыдні на 15 дзён за краты адправілі 2 сталых жанчын. Фіксавалі праваабаронцы на мірных маршах пенсіянераў і ўжыванне сілавікамі слізацечнага газу. Мы бачым узмацненне рэпрэсіі, яны пачынаюць ўжывацца зусім да ўсіх груп насельніцтва і няма ніякіх выключэнняў. Сёння судзілі і тых, каму не пашчасціла вярнуцца дадому пасля нядзельнага маршу волі. Агулам па краіне гэта як мінімум 330 асобаў. Сярод іх актор свабоднага тэатру Алексей Сапрыкін. Момант ягонага затрымання трапіў у медыа. Гэтак сябры і блізкія зразумелі, дзе шукаць зніклага Алексея. Телефон уже у человека был недоступен. Я подождал, поискал его дома, везде поискал, нигде его не нашел. Девушка его тоже дома не дождалась. Вот, потом мы нашли видео в соцсетях, как его ведут ОМОНовцы Заломанова. ОМОНовцы там в количестве, не знаю, там 10 штук ведут одного этого парня. Толькі ў сталіцы сёння адбылося больш за 120 судовых паседжанняў. Удзельнікаў мірных акцыяў пакаралі штрафамі ад 540 до 810 рублёў, а таксама арыштамі ад 10 до 25 сотняў. Юлія Лабанова, Белсат. У той же самы дзень, у панядзелак, стала вядома пра санкцыі Міжнароднага алімпійскага камітэту супраць беларускіх чыноўнікаў ад спорту. Пад першым нумарам, хто б вы думалі, Александр Лукашенко, другі ягоны старэйшы сын Віктор, які любіў лётаць на міжнародныя спартовыя сустрэчы прыватным рэактыўным самалётам. Але спіс значна шырэйшы. Там і меркаваны удзельнік збіцця Романа Бандарэнкі, старшыня Федэрацыі хакею Дмітрый Баскаў, таксама міністр аховы здароўя Дмітрый Пеневіч. Лукашенко сказаў, што санкцыі перажыве, бо ніколі ўдзелу ў мерапрыемствах камітэту не браў, што на праверку аказалася поўнай хлуснёю. Тое, што Лукашенку гэтае пакаранне моцна зачапіла, вынікае з іншых ягоных словаў. Былы прэзідэнт збіраецца падаваць на Міжнародны алімпійскі камітэт у суд. Надо нам обратиться в суд, и пусть они, этот Бах и прочая там банда в МОКе, пусть они докажут, в чем моя вина, что я страну свою защищаю. За что же меня наказывать, чтобы я не принимал участие в каких-то мероприятиях? Да я их 25 лет не принимал, переживу и дальше. И потом, а вы что, собрали Международный олимпийский комитет, все страны там участвуют, сотни с лишним, обсудили эту тему. Они уже там решили. Ну ладно, я переживу, это не первое, но детей вы зачем трогаете? Нет справедливости в мире. И если ты справедливо какую-то политику выстраиваешь, ты никому не нужен будешь, ты будешь врагом. Нагадаю, Лукашенко назваў Міжнародны спартыўны камітэт бандай, і вось разважаючы пра суд, хочацца запытацца, ну а чым жа адрозніваецца тады ўлады Беларусі, якія ладзяць не толькі амапаўскі тэрор і татальнае беззаконне, але і крымінальны пераслед. У аўторак за жнівеньскія надпісы «Не забудзем» каля мемарыялу забітаму Александру Тарайкоўскаму вынеслі прысуды адразу некалькім маладзёнам. Прысуды шмат пра што кажуць. Да прыкладу, Ігор Самусенко атрымаў, толькі ўдумайцеся, за надпіс на асфальце 1,5 гады абмежавання волі з накіраваннем у папраўчую установу. Такое ж пакаранне агучылі і для Дзяніса Граханова. Владзіслаў Гуліс, дык увогуле, атрымаў 2 гады пазбаўлення волі ва ўмовах строгага рэжыма. Это какой-то сюр, я считаю, потому что, грубо говоря, человек написал, люди, точнее, написали на плитке, которая стоит 0 рублей, как оказалось, вот в ходе суда. Никого не оскорбили, ни одного человека, ни я не знаю, нигде не показывали, которому бы какой-то эмоциональный вред принесли эти надписи. Наоборот, все поддерживают, очень много неравнодушных людей, которые
просто приезжают поддерживать людей, которые борются за свободу, борются за нашу страну. Все то, что происходит в нашей стране, напоминает какую-то Северную Корею. Полный абсурд. Другого у меня никакого выражения нет по поводу этого дела. Где-то видно, чтобы за безобидную надпись на плитке давай сажали в тюрьму. Но это написать под окном любимой девушки, это Маша с днем рождения, и все, статья. Поехал в тюрьму. Полный абсурд. Приговор, конечно, тоже полный абсурд. Вот. Да и все это мое нахождение в тюрьме абсурд и этих ребят. Ну, пока других слов даже и нету. Тым часам крымінальная справа супраць тых, хто забіў пратэстоўцаў, у тым ліку Александра Тарайкоўскага, нават не распачатая. Таго ж самага дня Лукашенко ў стопцах публічна агучыў чарговую версію таго, як трэба мяняць канстытуцыю нашай краіне. Ратуючы сваю ўладу, самаабвешчаны прэзідэнт прыдумвае ўсё новыя схемы. А мы ж у сваю чаргу запыталіся ў жыхароў Менску, ці патрэбна нам яшчэ адзін конституционный орган. В конце января, начале февраля проведем Белорусское народное собрание. Но роль его, если мы снимаем некоторые обязанности с президента, их же надо куда-то передавать. И в правительство, в парламент они не годятся, эти полномочия. Коль мы у президента забираем, куда их передвигать? Надо искать такой орган. А у нас есть Белорусское народное собрание. Я буду предлагать это, чтобы мы делегатами этого собрания избирали людей на 5 лет. У нас сейчас оно проводится один раз в 5 лет по решению президента. А то будет в Конституции, если будет, если вы поддержите. Он нам точно не нужен, этот сход. Хватает у нас проблем и уже с измененной Конституцией. Ой, я не ведаю, я не вельмі добра могу казаць о палітычных дзеяннях, тому нават не ведаю. В бюджете ничего нету, а они раздувают этих чиновников, взяточников. Вот такой мой сказ. Нисколько не нужен, и никогда он не нужен был, потому что полностью идет нарушение прав всего, даже нашего белорусского общества. Ой, очень сложный вопрос, если честно. Никогда не была погружена во все политические действия и не особо разбираюсь в этих во всех структурах, к своему стыду. Считаю, что это важно. Но мне кажется, что все, что сегодня предлагает нынешнее правительство, это тьма, крах, и не то, что нам нужно. Я не могу ответить. По-моему, излишне. Вспоминая выборы в России по вопросам Конституции, это было не очень, не то что чисто, а даже непорядочно. Тым часам сілавікі палююць на журналістаў, запужваюць, вызываюць на допыты, распачынаюць крымінальныя справы, арыштоўваюць, кідаюць за краты. Сёння пасля рэдакцыйнага задання быў затрыманы наш калега, вядомы журналіст-расследавальнік Станіслав Івашкевіч. Тым часам пасля 15 сотняў арышту у гэтую сераду на волю выйшаў журналіст Белсату Ігор Ільяш, муж зняволенай Кацярыны Андрэевай. Вось што ён распавёў пасля свайго вызвалення. Безумоўна, гэта вайна, гэта паляванне на незалежную журналістыку. Маі 15 сотняў арыштах гэта помста за маю прафесійную дзейнасць і плюс гэта элемент ціску на маю жонку, якая знаходзіцца пад крымінальнай справай у СІЗА. Аднак сілавікам не варта думаць, што разам з Лукашэнкам яны пазбегнуць пакарання, бо апошні па-ранейшаму застаецца пры ўладзе. Наадварот, за гвалт і катаванне адкажуць усе вінаватыя. І калі не зараз і не ў Беларусі, то завочна. І ў краіне, у якой слова «закон» яшчэ не пусты гук. Генеральная прокуратура Літвы распачала дасудовае расследаванне злачынстваў супраць чалавечнасці па скарзе грамадзяніна Беларусі Максіма Харошына. У Менску падзею паспяшаліся назваць умяшальніцтвам ва ўнутраныя справы краіны. Падрабязней пра працэс распавядзе Ігор Станкевіч. Максим, кто бил? Уладальніка кветкавай крамы Максима Харошына затрымалі 13 кастрычніка. Невядомыя збілі яго і адвезлі ў першамайскі РУС Менску. Адтуль мужчыну забрала хуткая дапамога. Праз некалькі дзён ён з'ехаў у Літву. 30 лістапада пацярпелы пры дапамозе штабу Светланы Тихановской звярнуўся ў прокуратуру Литвы. Сегодня было возбуждено дело и подано в Генеральную прокуратуру Литвы по моему делу.
То есть я думаю, что оно будет продвигаться с каждым днем все больше и больше. Это точно не быстрый процесс, но в течение какого-то времени мы точно добьемся справедливости. Генеральная прокуратура Літвы распачала расследаванне ў межах універсальнай юрысдыкцыі. Гэтая міжнародная працэдура дазваляе іншым краінам прыцягваць да адказнасці злачынцаў за адвольнае затрыманне, катаванні, выкраданні ды забойствы людзей. Эти преступления не имеют сроков давности. После того, когда будут выданы ордера на арест, когда через структуры Интерпола во всех странах мира можно ожидать арестов виновных, где бы они ни появились. Штаб Святланы Тихановскай рыхтуе документы белорусов не только в Литве, але и в других странах. В рамках того, что там происходит сейчас, вот эти террористические акции в отношении мирных граждан, любой преступник может найти себя через некоторое время в списках Интерпола. Безнаказанность закончилась. Отвечать будете за каждое преступление. Разом з тым, беларускія прокуратура і следчы камітэт не распачалі ніводныя справы паводле больш як 2000 заяваў пра катаванні з боку сілавікоў. А таксама забойства Александра Тарайкоўскага, Романа Бондарэнкі ды іншых удзельнікаў пратэстаў. Ігор Станкевич, Белсат. Ну, а мы ідзем далей. Хіба галоўная навіна адыходзячага тыдня з'явілася ў чацвер. Беларусы стануць невыезднымі. 21 снежня Беларусь закрые наземныя межы на выезд. Усе, акрамя расійскага кірунку, пакінуць краіну можна будзе толькі паветраным транспартам. Вяртанне ў змрочныя часы СССР, калі ўласных грамадзянаў трымалі ў закладніках і не выпускалі з краіны, тлумачаць барацьбой з каранавірусам. У гэтую версію, што праўда, мала хто верыць. Пра сапраўдныя ж прычыны жалезнай завесы Дзяна Радкевіч. Ужо праз 10 дзён не ўсе беларусы змогуць свабодна выехаць з краіны. Афіцыйна закрыццё наземных межаў на выезд павінна перашкодзіць распаўсюджванню каранавіруса. Нашы эксперты бачаць у гэтым палітычныя прычыны. Некалькі прычын. Першае – гэта помста тым людзям, якія эмігрыруюць з Беларусі за пераследу па палітычных матывах, з-за таго, што хочуць атрымаць палітычны прытулак. Другая прычына, якую бачыць эксперт, эканамічная – закрыць магчымасць выезду для працаўнікоў IT-сферы і бізнесоўцаў. Трэцяя – перакрыць шлях адыходу для сілавікоў і чыноўнікаў, што вырашылі звольніцца. Адна з задач фондаў, якія дапамагаюць рэпрэсаваным беларусам – акурат дапамога ў міграцыі. Межа з Россией не демаркованная, и она довольно открытая. Вот, и тому я ведаю, что люди выезжают в Россию. Я думаю, что так гэтым и будут карыстацца далей. В любым выпадку, конечно, мы знойдем некие магчымасці, потому что праца працягваецца, и мы свою миссию не спыняем. Дапамога людям – это наш приоритет. Цяпер у краіне дзейнічае 10-дзённы карантин пасля ўезду. Уведзены масачны рэжым па ўсёй Беларусі ў грамадскіх месцах, але забаўляльныя установы працягваюць працу. У Беларусі не прынятыя дастатковыя карантинныя меры ўнутры, і таму гэтае закрыццё дакладна ніяк не паўздзейнічае станоўчым чынам на тую колькасць выпадкаў захворванняў, якая зараз ёсць. Выязджаць з краіны змогуць дыпламаты, кіроўцы, якія ажыццяўляюць міжнародныя перавозкі. Таксама прычынаю выезду можа быць цяжкая хвароба або смерць блізкага сваяка, атрыманне медычнай дапамогі. На працу, вучобу або з відам на жыхарства ў іншай краіне можна выязджаць один раз на 6 месяцаў. В любом случае, это не совсем хорошо. Потому что выезжать за границу надо будет. Но если ни логистика не будет нарушена, ни какие-то экономические отношения с другими странами, пожалуйста. Сомневаюсь, что коронавирус. Чтоб меньше ездили, меньше слушали. Ни к чему хорошему не приведет. Все, что у нас происходит в стране, это очень страшно. Згодна з пастановою, змены часовыя, але пэўнага тэрміну дзеяння няма. Палітолог Валерый Карбалевич лічыць, што абмежаванні захаваюцца як мінімум да лета. Дзяна Радкевіч, Белсат. На гэтым тыдні Святлана Тихановская з'явіўся новы прадстаўнік у міжнародных справах, былы дыпламат, да і часты госць нашай студыі, асабліва апошнімі днямі Валерый Кавалеўскі. З ім і пагаворым пра міжнародную палітыку дачынення Беларусі. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадар Валерый, найперш хацеў бы запытацца ў вас пра вашу версію вось гэтага рашэння Савета міністраў Беларусі зачыніць межы праз каранавірус з 21 снежня. Я згоден з тым, што гэтыя захады не накіраваныя на барацьбу з каранавірусам. Я таксама думаю, што яны мала што дадуць з пункту гледжання спынення
працоўнай міграцыі, напрыклад, ці таго, каб людзі беглі ад рэпрэсій у краіне, таму што ўсё ж таки застаецца адкрытая ўсходняя мяжа. На мой погляд, гэты сігнал можа быць скіраваны якраз такі на міжнародную супольнасць, паказаць, што Лукашенко здольны на самыя неадэкватныя крокі. Ёсць палітычная тэорыя, так званая тэорыя вар'ята. Гэта значыць, калі палітычныя дзеячы дэманструюць такую неадэкватнасць, гатоўнасць да вельмі сур'ёзных, неадэкватных, неадназначных крокаў. І гэта робіцца для таго, каб іх партнёры, там, напрыклад, на Захадзе ці ў Расіі нават, яны баяліся такіх крокаў і не рабілі той ціск, дадатковы ціск, які можа прывесці да наступных і больш складаных і больш небяспечных крокаў. Таму я думаю, што тэорыя вар'ята насамрэч у гэтым выпадку можа быць цалкам рэалістычнай. Мы ведаем, што Лукашенко досыць непрадказальны палітык, і ён любіць папужаць іншыя краіны менавіта такімі неадэкватнымі крокамі, нават калі яны будуць шкодзіць перш за ўсё сваім уласным людзям. Але Лукашенко даволі так неадэкватна сябе паводзіць уже даволі працяглы час, і ў сакавіку ён казаў, што ўсе краіны, у тым ліку ў еўразвязе і суседняя брацкая Расія, якая зачыняе межы, гэта абсалютна нездаровая сітуацыя. А тут усё змянілі выбары і палітычная сітуацыя ў краіне. Пэўны час Лукашенко, асабліва пасля падзей ва ўкраіне, калі быў захоплены Крым, пачалася ваенная аперацыя Расіі на Донбасе, Лукашенко пачаў гуляць у такого адэкватнага, прадказальнага палітыка, надзейнага партнёра, на якога можна разлічваць, такі астравок бяспекі ў цэнтры Еўропы. Але гэта, як мы бачым, цягнулася не на ўвесь час. Урэшце рэшт гэтыя паводзіны спыніліся, і Лукашенко вярнуўся бадай што ў свой нармальны стан. Чалавека, які не прадказальны, які выбірае менавіта такую манеру паводзінаў, які любіць папужаць сваімі неадэкватнымі рашэннямі. Мы, дарэчы, вось у берасці выйшлі на вуліцы, запыталіся у жыхароў гэтага горада, як яны ставяцца да закрыцця межаў. Давайте паслухаем іх адказы, а пазней вернемся ў студыю, каб працягнуць нашу размову. Может, из-за коронавируса, можно по палітычных мотивах. До чаго гэта прывядзе, калі столькі людзей будзе зачынена вось? А поглядим. Выехать нема куды, працы нема. Думаю, что это очень плохо. Потому что без этого долго так не получится. В любом случае. Учитывая, что вторая волна намного сильнее, чем первая, наверное, это разумно. Но главное, чтобы это не нашей и так экономической ситуации не очень хорошей не повредило. Сомневаюсь, что коронавирус. Чтоб меньше ездили, меньше слушали. Все, я думаю, уже закрытие, там еще более глобальные перемены ждут. Скажем, женщина с работы, она не может рассчитывать на то, что к ней дочка приедет сюда, именно на каникулы рождественские, либо новогодние, в этом плане. Это да, это как бы проблема. А то, что я не смогу этого сделать, как бы для меня это не холодно, не жарко. Плохо, конечно. К чему это приведет? Я не знаю, к чему приведет. Наверное, люди будут недовольны. Я так думаю. Граница, да, и просто ни туристы, никто не сможет даже приехать. Я думаю, это повлияет и на экономику, и на все. Неправильное решение, потому что у любого человека есть право свободно перемещаться по стране и, я думаю, за пределы страны. Это, скорее всего, наверное, в каких-то, не знаю, личных интересах. Мне кажется, что это за коронавируса, что думаете? Это только предлог, наверное. Потому что коронавирус, каждый отвечает сам за себя, во-первых, за свою безопасность. А то, что он пересекет границу, мне кажется, это не повлияет. Здесь больше от властей зависит все. Так не должно быть. Надо, чтобы люди могли свободно выезжать, приезжать. Потому что граница рядом. Почему мы не можем даже на праздники выехать?
Ну а мы працягваем нашу размову. Наш гость Валерый Кавалеўскі, былы дыпламат і прадстаўнік Святланы Ціханаўскай у міжнародных справах. Спадар Валерый, я ведаю, што доўгі час вы жылі ў ЗША, працавалі ў Сусветным банку, аднак змянілі зараз, атрымоўваецца, сваё месца працы і пагадзіліся, вось, напэўна, на прапанову Святланы Ціханаўскай далучыцца да Координацыйнай рады, да штабу. Распавядзіце, калі ласка, чаму вы вырашылі ўсё ж такі на такі вось крок, ўсё ж такі праца і жыццё ў ЗША, гэта вельмі прэстыжна, в прынцыпе, для вас, як былога дыпламата, напэўна, но это вельмі такі моцны і нечаканы, магчыма, дзесьці крок. Ну, гэта тое, што я хацеў бы рабіць. Я бы хацеў працаваць на Беларусь, я бы хацеў працаваць на дзяржаўнай службе Беларусі. На вялікі жаль, ва ўмовах рэжыма Лукашенка гэта было немагчыма. У 2006 годзе я сышоў у адстаўку з Міністэрства замежных спраў, і я б не мог туды вярнуцца і працаваць у тых умовах, якія існуюць і да гэтага часу. За свой прафесійны шлях я накапіў дастаткова ведаў, навыкаў, і у мяне ёсць жаданне працаваць на Беларусь. Тыя умовы, якія мы на сённяшні дзень маем, гэта найлепшы шанец для того, каб памяняць сітуацыю ў Беларусі. Святлана Ціханаўская — это той чалавек, які сабрала неверагодную падтрымку беларусаў, і яна працягвае дзейнічаць у гэтым полі, яна вядзе беларусаў да перамен. Самыя беларусы робяць усё неабходнае для таго, каб прывесці гэтую краіну для пераменаў. І для мяне гэта найлепшыя аргументы на карысць таго, што трэба далучыцца да гэтага працэсу. Можна заставацца збоку і глядзець на тое, што робяць іншыя, чакаць таго, што хтосьці за цябе зробіць гэтую справу і прывядзе краіну да пераменаў. Гэта мой шанец нешта зрабіць на практыцы, і я вельмі ўдзячны Святлане і офісу Святланы Ціханаўскай за тое, што яны мне аказалі такі давер і запрасілі далучыцца да яе офіса. З вашым прыходам вось з'явілася ініцыятыва народных амбасадараў Беларусі, такіх прадстаўнікоў. Мы б хацелі бы, каб вы у тым ліку распавялі, напэўна, крышачку вось пра гэты інстытут, што ён будзе выконваць, хто такія прадстаўнікі альбо амбасадары Беларусі ў замежных краінах вось гэтага ўраду, фактычна, калі так можна сказаць, які знаходзіцца зараз за межамі Беларусі. Я зраблю карэктыву. Канешне, гэта ініцыятыва з'явілася вельмі даўно і не з маім прыходам. Пачала яна распрацоўвацца яшчэ ў жніўні гэтага года, адразу пасля выбараў. Мы бачым, што дыяспара, беларусы замежжа закумулявалі значную энергію. Мабілізацыя неверагодна. Такого ніколі раней не было. Колькі беларусаў пачалі ўдзельнічаць у беларускай справе за мяжой. Гэта такая энергія, якую трэба структурировать. Яе трэба накіроўваць на вырашэнне канкрэтных задач. Менавіта гэтыя беларусы паставілі сабе за задачу аб'яднацца, структурироваться, зрабіць такую сетку недзяржаўных арганізацый, якія называюцца народнымі амбасадамі, для таго, каб інфармаваць і грамадства, і ўрады тых краінаў, дзе яны жывуць, аб сітуацыі ў Беларусі, збіраць рэсурсы на дапамогу тым беларусам, якія сёння застаюцца і пратэстуюць у Беларусі, а таксама дапамагаць тым, якія вымушаныя былі з'ехаць з Беларусі. Таксама ставіцца задачу распрацоўка, рэалізацыя канкрэтных праектаў дапамогі Беларусі. Гэта можа быць і гандлёва-інвестыцыйнае супрацоўніцтва, і культурнае супрацоўніцтва. Таму мы кажам пра тое, што гэта менавіта ініцыятыва беларусаў замежжа, аб'яднацца, структурировать і накіраваць сваю энергію для того, каб дапамагаць Беларусі ў самых розных накірунках. Спадар Валерый, пра вось гэтую ініцыятыву нашаму тэлеканалу выказаўся ў тым ліку ваш калега, таксама дарацца Святлана Ціханаўскай, Фаранак Вячорка. Давайте паслухаем, а пазней вернемся да нашай размовы. Яны не могуць выконваць паўнацэнныя дыпламатычныя функцыі, але прадстаўляць інтарэсы беларускага народу, тых, хто стаіць за свабоду на вуліцах, хто сядзіць у турме, яны могуць. Яны ўжо гэтым займаюцца. Просто цяпер гэта ўсё оформляется у нешта институцийное. На текущий момент, как мне кажется, наиболее остро стоит является вопрос миграции, политической, в первую очередь, миграции. И таким образом одной из основных задач нашего посольства на текущий момент является помощь белорусам-релокантам, которые покинули вынужденно кордоны Беларуси и переехали в ТВ. То есть это материальная, юридическая, порой
финансовой и психологической помощи. Спадар Валерый, з моманту ад'езда Святланы Ціханаўскай у Літву, гэта адразу фактычна пасля 9 жніўня, Святлана досыць так актыўна, скажем, ездзіць па розных краінах еўрапейскіх, ездзіць не толькі яна, ездзіць іншыя прадстаўнікі каардынацыйнай рады. Павел Латушка праводзіць розных шмат сустрэчаў на самым высокім узроўні. Святлана Ціханаўская з'яўляецца на першых поласах еўрапейскіх газетаў, з'яўляецца на тэлебачанні. А мне такое пытанне, ці сапраўды у свеце і ў Еўропе, у прыватнасці, людзі абазнаныя пра сітуацыю ў Беларусі, ці ведаюць яны сапраўды, што звар'яцелы Лукашенка чыніць такі тэрор уласнага народу, і ці разумеюць яны, што гэта вельмі сур'ёзны прэцэдэнт для ўсёй Европы? Гэта добрае пытанне. Безумоўна, ёсць пэўная траекторыя таго, як людзі свету інфармуюцца пра сітуацыю Беларусі. Калі казаць пра жнівень, пра верасень гэтага году, то інфармацыя пра падзею Беларусі была першая, нумар адзін. У кожным выпуску мы бачылі, што пра гэта шмат пішуць, шмат гавораць, задаюцца пытаннем, што гэта азначае, ці гэта насамрэч прывядзе да пераменаў у Беларусі. Зразумела, што парадак дня міжнароднай супольнасці, ён даволі шчыльны, ёсць іншыя праблемы, ёсць іншыя задачы, ёсць састарэлыя, ёсць новыя, і гэта, безумоўна, можа выціскаць праблематыку беларускую на ніжэйшыя радкі. Вельмі важна праводзіць гэтую працу па мобілізацыі міжнароднай супольнасці, па яе інфармаванні пра падзею Беларусі на пастаяннай аснове. Нельга спыняцца. Тое, што робіць Святлана Ціханаўская, яе офіс са жніўня, это неверагодны аб'ём працы, гэта інфармаванне на самым высокім узроўні, а таксама інфармаванне грамадскасці. Это праца з дыяспорай, праца з грамадскімі інстытутамі, мобілізацыя фондаў, рэсурсаў для того, каб дапамагаць беларусам. Таму гэтая праца павінна працягвацца і зараз, і надалей. Да таго часу, пакуль усе гэтыя намаганні міжнароднай супольнасці і беларусаў у самой краіне, яны не прывядуць да пачатку сапраўднага палітычнага працэсу, які павінен прывесці да прэзідэнцкіх выбараў, да парламенцкіх выбараў і да наступных рэформаў, якія ўжо будуць вызначацца новай уладай. Якую ролю можа адыграць у гэтым сэнсе Еўропа? Вось, напрыклад, зараз Святлана Ціханаўская едзе ў сталіцу еўразвязу, у Брюссель, сустракаецца з вельмі высокімі еўрапейскімі чыноўнікамі. Таксама у студзені чакаецца, што Святлана Ціханаўская наведае Злучаныя Штаты Амерыкі. Там таксама уважліва сочаць за падзеямі ў Беларусі, як аказалася, што датычыць адміністрацыі новаабранага прэзідэнта Джо Байдена. Ці дастаткова мусіць быць вось, такая рэакцыя, якую мы сёння маем, ці штосьці мусіць яшчэ адбыцца такое, і якую ролю ў гэтым сэнсе могуць і Злучаныя Штаты, і Еўропа аказаць у здзяйсненні вось тых працэсаў і тых зменаў у Беларусі, пра якія мы сёння з вамі гаворым? Самая галоўная задача мобілізаваць міжнародную супольнасць для того, каб яна прымусіла Лукашенка спыніць рэпрэсіі, спыніць беззаконне у Беларусі супраць пратэстоўцаў, якія карыстаюцца сваім канстытуцыйным правам пратэставаць, выказваць сваё палітычнае меркаванне. Безумоўна, тое, што зроблена да гэтага часу, гэта апынулася недастаткова, і трэба працягваць працу з тым, каб мобілізаваць, каб кансалідаваць гэтыя рэсурсы, палітычны ціск, фінансавыя рэсурсы. Магчыма, гэта трэба рабіць для таго, каб уводзіць новыя санкцыйныя захады супраць Лукашэнкі, супраць тых людзей, якія яго падтрымліваюць, і супраць тых людзей, якія праводзяць гэтыя рэпрэсіі супраць беларусаў. Прыход Джо Байдена да ўлады, безумоўна, можа значна паўплываць на кансалідацыю міжнароднай супольнасці ў дачыненні да Беларусі. Мы ведаем, што Джо Байден займае досыць прынцыповую і паслядоўную пазіцыю па падзеях у Беларусі. Ён інфармаваны, ён ведае, як трэба ставіцца да Лукашэнкі і якая цана яго слову. Вельмі важна разумець, што Джо Байден стане, мы чакаем таго, што Джо Байден стане менавіта той сілай, якая будзе прасоўваць беларускі парадак дня і каардынаваць намаганні еўрапейцаў і іншых краінаў. Это, як заўсёды, як гэта было раней, Злучаныя Штаты былі лідарам свабоднага свету.
З прэзідэнцтвам Трампа, на вялікі жаль, гэтая роля памянялася, і Злучаныя Штаты не так шмат увагі надавалі пытанням дэмакраты і правоў чалавека. Джо Байден верне, мы чакаем таго, што ён верне Злучаныя Штаты на гэтыя пазіцыі і будзе больш надаваць увагу прасоўванню дэмакратыі, правоў чалавека, будзе кансалідаваць пазіцыю міжнароднай супольнасці, будзе дадаваць да гэта еўрапейцаў і іншыя краіны. Это тое, што рабілася раней, і мы чакаем, што гэтая такая актыўная, вельмі настойлівая пазіцыя Злучаных Штатаў адновіцца з пачаткам прэзідэнцтва Джо Байдена. Спадар Валера, аднак і раней і еўрапейскія санкцыі былі, і амерыканскія санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі. І Лукашэнку, як кажуць, з гуся вада, гэта была ўсё з гусака вада, і увесь час ён абапіраўся на дапамогу Крамля. І вось калі гэтая дапамога працягнецца, а відавочна, што Крэмль не збіраецца кідаць Александра Рыгоровича у бядзе, і мы будзем назіраць, што Лукашенко будзе і далей трымацца, колькі это можа пратрымацца, год, паўгады, а можа ўсе астатнія 5 гадоў, якія ён сябе перавыбраў. Вялікае адрозненне гэтай сітуацыі, крызісу гэтага перыяду, это тое, што ў Беларусі працягваюцца пратэсты. Беларусы памяняліся. Беларусы ўжо не тыя, якія былі раней. Атрымлівалася так у мінулыя прэзідэнцкія кампаніі, у такія крызісы, што заходнія краіны, Злучаныя Штаты ці Еўрапейскі звяз, яны фактычна займалі такую лідзіруючую пазіцыю па падзеях. Яны прасоўвалі дэмакратыю, яны прасоўвалі правы чалавека ў Беларусі. Тым часам, як беларускае грамадства не заўсёды было гатовае да гэта, яно не было настолькі мабілізаванае, не так адстойвала свае інтарэсы, яно не праяўляла такой салідарнасці, як гэта было патрэбна для, скажем, падтрымкі тых самых намаганняў заходніх краінаў. На гэты раз менавіта беларусы ў самой краіне, ў самой Беларусі паказваюць волю, настойлівасць, жаданне памяняць сітуацыі. Яны дэманструюць кожны дзень, што Лукашенко на пасадзе прэзідэнта гэта больш непрымальная сітуацыя для краіны ні сёння, ні ў будучым. І гэта менавіта тое, што не могуць не заўважаць у Крамлі. Яны павінны разумець, што сітуацыя памянялася, памяняўся беларускі народ, што людзі больш не лічаць кандыдатуру і асобу Лукашэнку прымальнай на пасадзе прэзідэнта Беларусі. Яны павінны выбіраць таксама, ці яны хочуць падтрымліваць назаўсёды дыктатара, які даволі неадэкватны, непрадказальны і шкодзіць інтарэсам не толькі Беларусі, а і двухбаковых адносінаў. Ці ўсё ж такі яны хочуць застацца і з беларускім народам, якога да гэтага часу застаецца вельмі станоўчае стаўленне да Расіі і да расійскага народа. Ну, я думаю, што ў хуткім часе мы пабачым, наколькі гэтая падтрымка будзе далей такой жа жбрацкай і вернай, як заўсёды была. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Валерый Кавалеўскі, былы дыпламат, прадстаўнік Святланы Ціханаўскай у міжнародных справах, быў з намі на відэасувязі з Вільні. Ну, а тым часам 10 снежня ў чацвер у Міжнародны дзень правоў чалавека 13-ю гадавіну адзначыў наш тэлеканал. Год быў вельмі няпросты для ўсіх нашых калегаў і журналістаў, але адначасова вельмі важны для ўсяго тэлеканалу. Традыцыйна ў гэты дзень мы вызначылі найлепшых журналістаў і найлепшыя матэрыялы, праграмы ды фільмы. Тэлевізійнай асобай года прызналі вядоўцу шматлікіх стрымаў з пратэстаў Кацярыну Андрэеву, якая зараз знаходзіцца ў СІЗА. Хай так ТВ стаўся найлепшай публіцыстычнай праграмай года. Адмысловую ўзнагароду атрымала наша рэдакцыя інфармацыі. На войне трэба даваць медалі. На вайне трэба даваць медалі. Таму медалі атрымаюць усе калегі, якія прайшлі праз арышты ў вельмі непрыемных, мушу падкрэсліць, умовах. Трымаймася разам. Пятніца мусіла стаць днём надзеі для сяброў ды блізкіх Ольгі Хіжанковай, якія сустракалі зняволеную міс Беларусь 2008 ля сценаў изолятора, аднак на волі вядомую беларуску гэтак і не пабачылі. Імаверна, Ольга правядзе там яшчэ один тыдзень. Я буду связываться с адвокатом, спрашивать, как там, что, почему, пусть решает вопрос. То есть ее тайно осудили еще раз? Я не знаю, сегодня, как и в Уфе, я тоже ждал 17:30 встретить, забрать домой. Она за всех нас сидит в неволе, в таких условиях, с таким контингентом, потому что и журналисты, кто с ней там находился, рассказывали, в каких условиях, как издеваются над ней.
Вольгу Гіжанкоў затрымалі 8 лістапада на акцыі пратэсту і адправілі ў ізалятар часовага ўтрымання на 12 сотняў. Пасля зладзілі яшчэ 2 суды за фотаздымкі ў інстаграме. Паводле сукамерніц, былую міс Беларусь утрымлівалі ў невыносных умовах, цытата, з бяздомнікамі са смуродам і вошамі. Таксама у камеры пастаянны моцны скразняк. Агулам Вольга застаецца за кратамі ўжо больш за месяц. Ну і канец тыдня адзначыўся сюрпрызам, ужо звыкла. Масавыя акцыі пратэсту адбываюцца ў нядзелю, аднак гэтая субота таксама апынулася пратэснай. Геаграфія шырокая: Менск, горад Дня Прылукі, Калодзішчы, Слабада. І не толькі. Беларусы выходзілі гуляць са сцягамі, танчылі ў дварах, крычалі «Жыве Беларусь», народны пратэст і як ён выглядае, нягледзячы на пераслед, вашай увазе. Гэта было падсумаванне галоўных падзеяў адыходзячага тыдня. Заўтра панядзелак, і мы працягнем паказваць для вас усё самае важнае і актуальнае. На гэтым развітваюся у студыю. З вами разам працаваў Віталь Бабін. Беражыце сябе і, канешне ж, заставайцеся з Белсатам.